Недалёка ад Варшавы, сярод хвойных лясоў Мазовіі, знаходзіцца месца, якое ведаюць як Дамбравецкая гара. Гэта частка сістэмы нямецкіх умацаванняў, узведзеных у гады Другой сусветнай вайны. Рэгельбау 120А – тыповы нямецкі бункер-назіральнік, узведзены ў 41 годзе як частка сістэмы умацаванняў прадмесця Варшавы. Такія аб'екты былі вачыма і розумам абароны. Тут назіралі, вымяралі, перадавалі каардынаты, карэктавалі агонь. Даўшчызны бетон, браніраваная купалка, падземныя памяшканні. Усё дзеля кантролю і дакладнасці. Дзеля падрыхтоўкі да бою, які мог змяніць лёс горада. Рэгельбау 120А не быў унікальным, і ў гэтым яго сіла. Ён паказвае, як маштабна і сістэмна Трэці рэйх рыхтаваўся да вайны, як ландшафт вакол Варшавы пераўтвараўся ў ваенны механізм. І гэта не адзін бункер, гэта фрагмент вялікай ваеннай логікі. Пасля вайны бункер маўчаў з дзесяцігоддзямі. Лес хаваў яго, час разбураў, памяць знікала, але сёння ён зноў гаворыць. Дзякуючы энтузіастам і валанцёрам з арганізацыі «Профарталіцыум», бункер Рэгельбау 120А на Дамбравецкай гары быў захаваны, адноўлены і адкрыты для людзей. Не як сімвал акупацыі, а як гістарычны дакумент. І гэта не праслаўленне вайны. Гэта захаванне яе слядоў, каб мы разумелі, як выглядае вайна ў бетоне і сталі, а не ў кніжных датах. Каб мы бачылі, што гісторыя – гэта не абстракцыя, а канкрэтнае месца, у якім можна стаяць сёння.